Экіпаж камбайнераў Максіма Бекіша і Владзіміра Шышкоўскага можна лічыць сямейным. Зяць і цесць сёлета распачалі разам 13-ю уборачную кампанію. Владзімір Владзімірович – ліквідатар наступстваў на Чарнобыльскай АЭС, працуе, нягледзячы на заслужаны адпачынак у воінскай часці, але падчас жніва абавязкова прыходзіць на дапамогу Максіму. Вадзіцель Юрый Рамановскі шчыруе ў гаспадарцы больш чым 30 год. І ўжо не першы раз яны ўсе разам адкрываюць у раёне спіс перадавікоў-тысячнікаў по намолотах и отвозце зерня с полев. Хочу пожелать всем вам, я уверен, что мы сегодня, а в этом году еще не раз приедем к вам, поздравить еще будут и тысячники, и двухтысячники, и трехтысячники, даст Бог. Главное, чтобы здоровье не подводило, техника не подводила. Ну, конечно же, хочу пожелать всем нам погоды наконец-то. Вроде с завтрашнего дня нам обещают уже наладиться, не будет дождей, поэтому погода будет способствовать. И я абсолютно уверен, что в эту хорошую погоду вы дадите высокий результат. Спасибо вам за труд. От всей души поздравляю всех. По доброй традыцыі перадавікоў працы павіншавалі кіраўнік раённай вертыкалі Павел Губко, прадстаўнікі профільнага прафсаюза гаспадаркі «Усход Агра», падзячныя пісьмы, падарункі героям жніва за сумленную працу и отданность хлебаробной справе. Самое главное – погода. Погода, и чтобы техника не подводила. Как бы урожай еще стоит неплохой, еще рапс только убираем. Ну и даст Бог, будет и 2, и 3, может быть. Работается хорошо, урожайность высокая, стараемся. Будем больше перевозить, чем прошлый год. Питание, все в достатке, довольно неплохо, очень. Все, вопрос, претензий никаких. У гаспадарцы «Усход Агра» уборка зерневых і рапса яшчэ не перасягнула свой экватар. Ураджайнасць азімага ячменя сёлета 50 цэнтнераў на круг, азімага рапса 45. Так што ўсе 5 камбайнавых экіпажаў і 3 вадзіцелі могуць запісаць на свае рахункі, хто па 1000, а хто і па 2 з лішнім намалочанага і адвезенага зерня. А тым часам паралельна з уборкай закладваецца аснова пад ураджай будучага года. 200 гектараў глебы узарана пад азімы рапс, і сяўба гэтай культуры распачнецца неўзабаве. Алла Маркелова, Алексей Андреевский, МКТБ.